Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Супакой і дабро. У ліпені ў Івянцы адбылася 22-я музычная майстэрня. Цешымся, што атрымалася спаткацца і цягам тыдня разам спяваць і граць на хвалу пана. Музычная майстэрня ў Івянцы – гэта штогадовая летняя сустрэча аматараў хрысціянскай музыкі, якія разам удасканальваюць сваё музычнае майстэрства, узбагачаюцца духоўна і знаходзяць новых сяброў. Праграма музычнай майстэрні традыцыйна ўключае штодзённую малітву, духоўныя канферэнцыі, практыку супольнага спеву у літургічным хоры, майстар-класы розных кірункаў і музычна-тэматычныя вечары. Духоўным айцом сёлетняй майстэрні быў біскуп Олег Буткевіч. Адпаведна, удзельнікаў чакалі казанні і духоўныя размовы пра тое, як адкрываць багацце вучэння Хрыста і актуалізаваць яго ў штодзённым жыцці. Меркаваннем пра важнасць музычнай майстэрні і пра адметнасць гэтай падзеі з намі падзяліўся біскуп Олег Буткевіч. Гэта, кажучы словамі папы Францішка, магчымасць адчуць пах авечак у такім шырокім таго слова значэнні, мець магчымасць адчуць, убачыць, чым жыве сучасны чалавек, чым жыве чалавек малады. Гэта вельмі важна таксама і для мяне, як для біскупа, дарэчы, тут і шмат моладзі з віцебскай дыяцэзіі. І гэта заўсёды такі прыгожы, прыемны кантакт. Ну і для маладых людзей таксама магчымасць пабыць у непасрэдным блізасці, у кантакце з біскупам. Таму былі розныя і пытанні, якія маглі задаць як біскупу. Між іншым, тут апошняя такая жывая тэма гэта новага спеўніка, які выйшаў беларускага. Таму было шмат тэмаў для размовы. Ужо сам факт быць сярод моладзі, людзей, маладых людзей, якія сабраліся дзеля праслаўлення Бога, сабраліся, каб літургію, якую удзельнічаюць дзесьці ў сваіх супольнасцях парафіяльных, каб гэта зрабіць больш дасканалай. І праз спеў, які, як вядома, з'яўляецца малітвай, паглыбіць сваю таксама сувязь з Богам. Ну, уже не кажучы пра тое, што гэта магчымасць сустрэцца разам паміж сабой, людзей, якія прыехалі з розных куткоў нашай краіны. Таму гэта такая магчымасць такога кантакту ўзаемнага паміж сабой. Ну і тое, што, яшчэ раз паўтару, што гэта моладзь, якой неабыякава духоўнае жыццё, якая неабыякава адносіны з Богам, і гэта дае такую радасць і надзею, што сярод у сучасным свеце, вельмі зматэрыялізаваным, ёсць людзі, якім залежыць на духоўных каштоўнасцях, а на іх, пазней, тым больш на маладых людзях пазней, будуецца і жыццё, і таксама нашага грамадства. Таму гэта вельмі радасна, і гэта вельмі прыемна ўсведамляць і перажываць. І сапраўды адначасова гэта не толькі, скажам так, уклад у развіццё таксама літургічнага і традыцыі літургічнага спеву, але і гэта, напэўна, ўплывае пазней на культурнае жыццё чалавека, на жыццё, спадзяюся, таксама і сямейнае жыццё, бо прыязджаюць і маладыя пары. І гэта паглыбленне свайго ўнутранага, скажам так, жыцця, духоўнага жыцця. Таму гэта сапраўды вельмі пазітыўная такая рэч, развіццё, раскрыццё сваіх талентаў, з якімі людзі прыязджаюць. Это магчымасць штосьці новага убачыць, адкрыць і падзяліцца таксама, сваімі магчымасцямі, здольнасцямі, якія чалавек мае. Это вельмі пазітыўная рэч. Я думаю, што кожная такая сустрэча, гэта малітоўная, перадусім сустрэча духоўная, плёны, яны становяцца бачнымі ў жыцці чалавека. Напэўна, гэта за кожным разам тое зерне, якое трапляе на глебу душы чалавека, якое, напэўна, прарастае у сваім часе, прыносіць свой плён у жыцці. У адносінах паміж людзьмі, дзесьці змене, напэўна, светапогляда, падыходу да жыцця, да нейкіх сітуацый жыццёвых. Напэўна, гэта карысна, бо гэта
сутыкнение, это принятие, это открытие на Божию ласку, на Божию милосердность. У музычнай майстэрні штодзень адбываліся майстар-класы. Для ўдзельнікаў гэта час адкрыцця і развіцця сваіх музычных талентаў і навыкаў пад клапатлівым кіраўніцтвам арганізатараў і ментараў. Сваімі ўражаннямі ад сустрэчы падзялілася адна з арганізатараў майстэрні Вольга Бранавец-Янковіч. Гэта моя 15-я майстэрня. То бок я з 2010 года тут, дыназаўр. Так глядзелі, неяк былі, што палова тых, хто ж зараз прыязджае, яны, вось, калі першы год прыехала, яшчэ на свеце не было, так цікава. Ну, вось 10 майстэрняў было, якія арганізоўвалі палякі, і 5 вось мы ўжо самі арганізуем. Вось. Ну, майстэрня для мяне гэта прысмак неба. То бок маё неба выглядае як майстэрня. Это тое месца, дзе я адчуваю сябе на месцы, нягледзячы на тое, што я не музыкант, але мне вельмі добра мне тут, пані. Вось, я б сказала, што тут добра. Это месца, дзе знайшла сваіх лепшых сяброў, дзе мы сустрэліся з мужам, маім будучым. Вось. Гэта месца, дзе я магу Богу служыць тымі талентамі, якімі ён мяне адарыў, а магчыма, не заўсёды ёсць магчымасць это недзе ў жыцці прымяніць. Напрыклад, на штодзень аркестроўкі пісаць не самы такі звычайны занятак. Вось. Майстэрня гэта стыхія такой музыкі, такого францішканскага духу, крэатыву, нечаканасці, і дзялення сабой на максімум. Просто ты даеш просто ўсё, што маеш, а атрымліваеш яшчэ больш. Просто здаецца, там мы ўсе стомленыя ходзім, там ужо, напрыклад, сёння пятніца, па мне, напэўна, відаць, што мы ўжо трошачку стаміліся, але гэта такая радасць. І вось гэтым годзе у нас тэма такая супакой і дабро. І мне, напэўна, Бог першы раз за гэтыя гады даў вось мне спакой. Я вельмі так хвалявалася, да, майстэрні, як это ўсё будзе. А вось у панядзелак мы прыехалі, і ўсё, і проста як рукой зняла. То бок, у прынцыпе, увесь час я такая вось шчаслівы, спакойны дырыжор, мама, і вось ва ўсіх сваіх ролях тут я такі, ну, Бог мне даў гэту ласку ў гэты раз. Для мяне гэта еднасць, таму што гэта неймаверна адчуваецца, што мы ўсе адно. Для мяне гэта міласць, як любоў. Ну і, вядома, хор. Для мяне хор менавіта, таму што самы прыгожы, самы неймаверна захапляальны інструмент, які існуе, гэта чалавечы голас. І калі з яго атрымліваецца ствараць музыку з вялікай літары, з сэнсам з вялікай літары, гэта самае вялікае шчасце, якое вось можа быць. У нас заўсёды ёсць такі досыць стандартны план для таго, каб удзельнікі ведалі, чаго чакаць. То бок, людзі, которые прыязджаюць упершыню, яны могуць дзесьці пачытаць, як это будзе, і мы стараемся гэтага плану такого прадказальнага трымацца. Напрыклад, але заўсёды стараемся нейкія такія разыначкі зрабіць. У гэтым годзе у нас быў запланаваны, на жаль, майстар-клас па класічнай гітары, і ён быў, але працягнуўся не надта доўга з-за асабістых праблем. Вось, але мы вельмі ўдзячныя нашай Тані, што яна паслужыла таксама на майстэрні, чалавек быў першы раз на майстэрні, як ментар і ўвогуле. І яна кажа, як я не ведала пра існаванне такога. Яна каталічка, скончыла кансерваторыю, кажа, у сэнсе, я столькі гадоў прапусціла. Вось. І вось майстар-клас па класічнай гітары быў такой разыначкай гэтага года. Вось таксама сённяшняе набажэнства, я так трошку дзіўна выглядаю. Як бы жанчына ў францішканскім хабіце, гэта нешта новае. Вось зараз мы ладзілі такое набажэнства прыцяжлі класічны канцэрт. Мы паспрабавалі спалучыць класічны канцэрт і такое францішканскае старадаўняе набажэнства корда-пія, якое было прысвечана ранам
Єзуса Христа і стигматам святого Францішка. Адтуль мы запазычылі 2 харалы, вось якія выконвалі, уласна кажучы, і тэксты, которые былі паміж творамі. І як бы мы пастараліся мінімалізаваць такія прыкметы класічнага канцэрта, кшталту аб'явы нумароў, ўсё это ўсё, і заахвоціць нашых удзельнікаў паспрабаваць памаліцца класічнай музыкай. Такі не зусім звычайны варыянт, але мне падаецца, што гэта вельмі такі добры досвед, і ты пасля нават, это ўжо з майго асабістага досведу, што пасля такога, калі ты ідзеш на класічны канцэрт, ты там у гэтай музыцы ўсё адно адчуваеш Бога і малітву, нейкую малітву напаўняеш эту музыку малітвай. Вось. Што яшчэ было цікавага, на гэтай майстэрні у нас быў цудоўны гурт без назвы. У першы раз выступалі нашы дзеткі маленькія, зрабілі цудоўны нумар, які парваў всю майстэрню. Вось, не ведаю, можа атрымаецца яго паўтарыць і заўтра на канцэрце, на малітве праслаўлення нашай фінальнай. Вось. Ну, а так, збольшага я б сказала, што, вядома, там новыя спевы, новыя аркестроўкі, новыя інтэрпрэтацыі, там вельмі шмат самых розных разыначак у межах звычайнай структуры. Вось, таму я спадзяюся, што удзельнікі, у нас у гэтым годзе вельмі шмат тых, хто прыехаў упершыню таксама. Вось для іх, я думаю, вельмі шмат новага вось атрымалася і атрымаецца яшчэ забраць. Вось. Мы зараз спрабуем нават у першы дзень, нягледзячы на тое, што першы дзень у нас афіцыйна адкрываецца святой імшой і перадаюць паўгадзіны рэпетыцыі. Нават за гэтыя паўгадзіны рэпетыцыі нам атрымалася аформіць святую імшу. Так, мінімалістычна, але тым не менш у нас былі спевы і на ўваход, і на святую камунію, і на заканчэнне. Ужо цэлых 3 харавыя спевы на 4 галасы. І вось такі я асабіста плён сваёй працы убачыла у сённяшняй святой імшы, бо у нас хор спяваў без аркестра. Это вось адзін дзень, калі у нас няма аркестра. І мне здаецца, для ўдзельнікаў таксама было адкрыццё, што аказваецца, мы можам, бо яны так звычайна хвалююцца: ой, там аркестр лепш зайграе, а мы так будзем акуратна, ціхенька спяваць. А сёння не было гэтай страхоўкі, і ім давялося зрабіць такі крок наперад, такі рызыкнуць, скажем так. І ўсё атрымалася. І той момант, калі мы спявалі «Святы-святы» «Санктус» на лаціне, гэта вельмі такі эпічны твор, вельмі прыгожы, напэўна, адзін з самых такіх моцных на гэтай майстэрні. Проста гэтыя вочы удзельнікаў, у которых стаяць слёзы ад таго, што яны чуюць, што мы гэта зрабілі, мы спяваем, вось з хорамі анёлаў, так, у небе праслаўляем Пана, разам усклікаючы, і вось проста я як дырыжор таксама я чую вось гэта, і ў мяне ідуць мурашы, і я бачу, што ў іх тое самае адбываецца, і гэта проста неймавернае адчуванне гэтай сінергіі. Это неймаверна. Проста дзеля гэтага варта прыязджаць на майстэрню, проста каб памаліцца разам вось паўдзельнічаць у святой імшы. Акрамя такіх, назовем іх адукацыйнымі мэтамі, так, навучыць для того, каб людзі там штосьці павезлі, там у роднай парафіі служылі. Мы таксама імкнёмся, скажем так, не то, што забяспечыць, зараз мне это слово прыйшло, духоўныя патрэбы ўдзельнікаў. Мы заўсёды запрашаем духоўнага айца, які служыць на працягу ўсяго дня, і акрамя гэтага там прамаўляе канферэнцыі на ютрынях. Ёсць канферэнцыя пасярэдзіне дня, то бок фактычна майстэрня гэта рэкалекцыі у нейкім сэнсе слова. То бок шмат музыкі, але заўсёды на працягу атрымліваецца 3 пункты ў дні, заўсёды ёсць слова, ёсць разважанне, ёсць апека духоўнага айца. У гэтым годзе у нас быў ксёндз-біскуп Олег Буткевіч, і гэта было вельмі добра, вельмі глыбока, вельмі якасна, і вось што не магу не адзначыць, ягоныя словы траплялі як да наймалодшых удзельнікаў, так і да самых старэйшых. І вось гэта вялікі талент, за што я безмежна проста ўдзячна эксцэленцыі. Яшчэ, я прамаўчу пра тое, што у сваім уласным досведзе, і ўжо не толькі нашым, тут з'яўляюцца пары, сямейныя пары таксама. Вось у нас зараз чакаем з'яўлення яшчэ аднаго майстэрнёўца. Вось нашы дарагія сябры, якія пазнаёміліся на майстэрні літаральна 2 гады таму. У мінулым годзе пабраліся шлюбам, вось у гэтым годзе ўжо не змаглі прыехаць, бо чакаюць нараджэння дзіцятка, і ўжо будзем таксама іх чакаць. Новыя знаёмствы,
новыя глыбокія сяброўствы, музычныя гурты, супольнасці, што толькі не паўстае на майстэрні. Это вельмі такі плённы час, і я б сказала, месца таксама. І Івянец ўсё ж такі, у яго ёсць вось гэта неймаверная атмасфера такой глыбіні духоўнай. Ну, вядома, конечно, францішкане таксама максімальна стараюцца этому спрыяць, падтрымліваць, так вельмі акуратна, ашчадна уводзіць людзей, дарэчы, часам вельмі далёкіх ад касцёла. У нас ёсць, напрыклад, сярод ментараў ці аркестрантаў, ёсць людзі, якія не належаць ні да якай канфесіі, але яны шукаюць у жыцці праўды з вялікай літары, любові, існасці, такой вось сутнасці. І яны, прыехаўшы адзін раз, пасля ўжо пытаюцца ўзімку, калі даты майстэрні, скажы, мы запішам, мы прыедзем. І на маю думку, гэта вельмі важна, што нават калі хоць адзін чалавек праз вось гэты майстэрню ва ўсіх яе аспектах прыйдзе да Бога, гэта ўжо было таго варта. Гэта было таго варта. І кожны год ёсць проста мноства сведчання, калі людзі, якія былі далёка ад Бога, знайшлі яго, ці хтосьці, хто адышоў далёка ад касцёла і вярнуўся сюды. Вось, гэта проста неймаверная радасць, это бачыць і быць сведкам гэтага ўсё. Тэмай сёлетняй музычнай майстэрні, якую арганізавала супольнасць айцоў францішканаў з кляштара святога Антонія Падуанскага ў Івянцы, сталі словы францішканскага прывітання «Супакой і дабро». Гэтыя словы адсылаюць да спецыяльнага года святога Францішка, а сустрэчы ў Івянцы дапамаглі лепш зразумець францішканскі шлях і яго значэнне для касцёла сёння. Пра традыцыі і унікальнасць музычнай майстэрні паразмаўлялі з пробашчам парафіі святога Міхала Арханёла, айцом Паўлам Раманчуком. Сёлета пачалася ўжо 22-я музычная майстэрня. Вось як вы лічыце, у чым заключаецца трываласць гэтага праекта? Чаму музычная майстэрня застаецца актуальнай і запатрабаванай? Напэўна, як часу з'яўляецца справай Божай, то яна будзе існаваць, бо яна прыносіць духовы плён тым, хто патрабуе, хто удзельнічае. І ад самага пачатку першая музычная майстэрня, самыя пачатковыя музычныя майстэрні, яны трохі іначай выглядалі, ніж не было падрыхтаваных такой інфраструктуры манастыры, ў кляштары, пры кляштары. Людзі... І кухня была ў намётах, у палатках, усё размешчана было. Таксама і пасіўкі былі спажываныя ў палатках. Мы сёння глядзелі фотаздымкі з 2006 года. Нашыя гаспадыні, которые ў кухні прыйдуць на пасіўкі, яны прынеслі, каб успомніць, як гэта было. І я сапраўды глядзеў на гэта, нават не памятаю, што гэта так было ў намётах, у палатках такіх. Пытаюся, горача там было. Вельмі горача говораць. Сапраўды гэтыя палаткі такія з моцнага відочнага матэрыялу былі, але не гледзячы, што пот ляцеў па чоле і плечы ўсе былі мокрыя, яны гавораць, мы з радасцю ішлі, каб дапамагаць, каб служыць у кухні. І сапраўды, гэта Божая справа, бо напэўна яна паўстала з Божага натхнення, і яна і кожная музычная майстэрня, але так на працягу усяго года падрыхтоўка, яна злучана з малітвай. І напэўна, як Божая справа, яна сустракаецца з рознымі і труднымі момантамі, і рашэннямі, і праблемамі, але ў гэтых вырашэннях заўсёды адчуваны палец Бога і прысутнасць Бога. І таму з самага пачатку, калі начаў арганізоўваць, быць адказным за арганізацыю, то вельмі перажывання былі такія ўнутраныя, як гэта рабіць потым у практыцы, хацеў усё пільнаваць, каб усё было выдатна, перфекцыйна. А сапраўды падчас першай, як адказаны за музычную майстэрню першы год, то зразумеў падчас ужо музычнай майстэрні, што сапраўды яно як рэчка цячэ. І трэба толькі падтрымліваць, не трэба ўсяго
агарняць, а толькі падтрымліваць. Малітва гэта той момант, які гэтыя ўсе справы і турбаванне аддаецца Богу, і калі аддасца Богу, то у сэрцы уваходзіць супакой. І таму сапраўды гэтае развіццё яно адчувальнае ёсць. І, напэўна, матэрыяльная база музычнай майстэрні, лепшыя ўмовы прабывання. Але чаму яна актуальна і сёння, нягледзячы, што 22 гады, можна сказаць, уже пакаленне адыходзіць, другое прыходзіць на змену, і ёсць вялікі інтарэс, і ёсць людзі, якія хочуць працаваць, бо гэта не пра гульню, гэта не пра адпачынак над сонцам, але гэта пра вялікую працу і ўнутраную працу, але таксама над сваім характарам, талентамі, якімі Бог адарыў, і што людзі хочуць працаваць і развіваць, і не толькі захаваць гэтыя таленты для сябе, але злучыць гэтыя таленты ў адно, як аркестр, як удзельнікі музычнай майстэрні, і скіраваць гэтую прыгажосць, якой яны навучыліся да неба, да Бога. І, напэўна, гэта захапляе, гэта, напэўна, падштурхоўвае моладзь, каб убачыць глыбіню сябе, каб убачыць багацце, якое у ім ёсць. Яно можа дзесь там спіць, але убачыць якую вартасць. Чым Бог надзяліў чалавека, што ён даў, з гэтага скарбца чалавек выдабывае, то ён, напэўна, захапляецца гэтым. І другая справа, чаму музычная майстэрня актуальная, і ёсць ужо дзеці музычнай майстэрні, гэта тыя людзі, якія былі ў істоках, у пачатку. І нягледзячы на тое, што яны бы хацелі удзельнічаць далей, але, напэўна, праца, абавязкі, дзеці, і не даюць ім магчымасці удзельнічаць праз цэлы тыдзень. І ёсць група людзей, якая прыязджае, напрыклад, у чацвер вечарам, каб пасля працы, каб у пятніцу, у суботу, у нядзелю пабыць і яшчэ знову апынуцца у рытм, але таксама у эту атмасферу. І гэта было з самага пачатку. Мой такі досвед, калі я першы раз быў яшчэ удзельнічаў у музычнай майстэрні, удзельнічаў як моладзь, мы прыехалі з гародні. І памятаю, што тады я адчуў, паміж усімі удзельнікамі шмат людзей з розных куткоў Беларусі, якія маюць розныя характары, розны ўзровень заінтарэсавання, можа так, бо па інструментах нават заінтарэсавання, хтось любіць гітару, хтось клавіші. І была сапраўды такая сямейная атмасфера. І калі зглянем на працягу гэтых апошніх гадоў, музычная майстэрня не страціла на якасці. Гэта атмасфера сям'і, яна адкрытасці такой, яна захавалася. І думаю, што тут, хто быў хоць раз, сюды заўсёды хоча вяртацца. Бо, можна сказаць, так, і Венец становіцца такім абмежаваным месцам, дзе чалавек адчувае сябе вельмі добра і дзесьці думкамі не вяртаецца да розных справаў, а жыве тут гэтым рытмам. І тут становіцца адной сям'ёй, такой адкрытасцю з малітвай. І думаю, што кожны, хто тут пабываў, хоча сюды вярнуцца, каб шукаць знову пачуцця сям'і, адзінства, такого супакою унутранага, але таксама і захаплення тымі талентамі, якімі Бог нас подаруе. Былі на імшы і слухалі выкананне хора музычнай майстэрні. Гэта сапраўды такое адзінства. І было ўражанне, што удзельнікі гэтага хора, яны спяваюць разам не некалькі дзён, а некалькі гадоў. У чым вы адабралі проста прафесіяналаў, альбо гэта мае музычнай майстэрні? Напэўна, цэлы план дня, ён вельмі такі требавательны да самого чалавека.
Бо і таму маем абмежаванне ад 14 гадоў, бо сапраўды можа быць уталентаваны хтось малады чалавек чи дзіця, але ён бы не даў бы рады вытрымаць такой напружанасці часовай і такі шмат часу рэпетаваць. Калі наш отец духовны біскуп Олег Буткевич у панядзелак ён цэлебраваў святую імшу, то я напрыканцы святой імшы яму сказаў, так параіў запамятаць, як яны спяваюць. І параўнаць праз 3-4 дні. І сапраўды гэта чуваць. Гэта чуваць, якое развіццё адбываецца тут. І як з кожным днём удзельнікі ўсё пэўней пачынаюць адчуваць сябе у гэтых партыях, якія яны вывучылі, бо ўжо рэпетавалі ўжо не адзін раз, як музыканты пачынаюць пэўней іграць на інструментах, і гэта ўсё зручна ў хармоніі яно нараджаецца, гэтая прыгажосць. І сапраўды сёння так на святой імшы лаўчыся занятыя людзьмі, удзельнікамі музычных варштатаў. І цэлая святыня яна напоўнілася, мне выдаецца, па берагі гэтым спевам, які агорнуў з кожнай старонкі, бо гэты спеў ён адбіваўся ад сцен, ад пілястраў і вяртаўся знову з такой гучнасцю, з той моцаю, якой спявалі удзельнікі. Напэўна, цэлая праграма, і яна прадугледжвае шмат заняткаў, якія з'яўляюцца тым момантам, калі удзельнік адкрывае і паглыбляе гэтыя свае таленты, але таксама у меншых групках праца, бо сапраўды тады індывідуальна можна звярнуць увагу і падкарэктаваць. Напэўна, тут прыехалі людзі, якія любяць музыку. І таму, напэўна, з этой гліны, каб вылепіць прыгожасць, то лягчэй адначасова, напэўна. І удзельнікі, яны уталентаваныя, яны любяць музыку, хтось злучаны прафесійна нават з музыкай, і са спевам, чи з ігрой на інструменце. Але таксама ёсць і тыя, хто ад часу да часу вяртаецца да музыкі і не любіць, але праз тое, што любіць, ён укладвае ў гэтае сэрца. І думаю, што як праз спеў, праз рэпетыцыі удзельнікі адчуваюць сябе добра, то яны адзін да другога імкнецца да вышыні, да яшчэ лепей гэта зрабіць. І гэтая матывацыя не таму, што табе трэба, ты зрабі, гэта чалавек ужо закрываецца, баіцца, але тут ёсць гэта атмасфера сямейнасці, такой адкрытасці, што ніхто цябе не будзе крытыкаваць, як ты не пападзеш у гэтую ноту, бо калі цябе стаіць 20 чалавек, якія заспяваюць тую правідlovую ноту, і ты выраўняешся, і ты адчуваеш сябе ўпэўненым. Напэўна, вынік праз гэтыя дні, ён так відочны, вельмі відочны, тому што, напэўна, атмасфера, гэта ўся група, гэта ментары, якія сапраўды адукаваныя, маюць здольнасці таксама і выкладвання, і данесці правідлова памылкі для удзельнікаў, каб іх паправіць і паказаць, як гэта учыніць. І індывідуальны падыход, напэўна, гэта чыніць тое, што удзельнікі музычнай майстэрні безумоўна могуць даваць вялікія прыгожыя канцэрты, і гэта будзе не сорамна, а гэта будзе велічна і з захапленнем для ўсіх, як гэта можна учыніць. Праграма музычнай майстэрні кожны год хіба асаблівая, штосьці ёсць традыцыйнае, але і штосьці уводзіцца новае. Вось якія новаўвядзенні у сёлетняй музычнай майстэрні? Напэўна, нас заўсёды зацікаўленасць, яна адбываецца вечарам, так? Бо мы тады вечарам прысвечваем сябе такім момантам, калі чалавек можа пасля цэлага дня трохі адпачыць.
І так само традиційно, і в цьому році і були танці, щоб чоловік порухався трохи, щоб познав, а так само навчився танцювати, бо як ми говоримо про спів, про ігру на інструментах, то це так само на сцені треба вміти заховуватися, і як треба, то і потанчити. А і цей год він присвячений особливим чинам Святому Францишку, і тому девіз цих музичних warsztatów – це «Супокой і добро». І цей елемент францишканський, духовості Святого Францишка, яка вельми глибока, бо за 800 років, і праз віки, праз материки, бо на різних материках ця духовість вона розвивається і є живая, бо ці францишкані служать у різних країнах, на материках усіх, і праз віки мають кляштери, монастирі, які мають пригожу історію, так само, як у Вівенці, 300 років, позже 300 років. І ця духовість, вона жива і передавалася з покоління в покоління. І тому праз цю духовість ми хотіли показати Святого Францишка. Як сьогодні тепер відбувається вечір музики у костьолі і грають класичні утвори, то вони розпочалися від гімну до Святого Францишка, молитви, але так само там елементи і одягнення монашське, хабіти, яке показує традицію співу, монашського, монастичного співу, яка справді унесла у музику і в історію музику великий свій уклад. Так само конференції вони були тим моментом підкреслити Святого Францишка і послідовників Святого Францишка, це отца Ахілеса і отца Германа, мучеників наших францишканів, які дали своє життя боровіковченки, Вівенці, не приналежали до кляштору у Вівенці. І в 19 липня 1943 року вони віддали своє життя за парафіянів, заступилися за парафіянів і були забиті у Високорокошеньку під Вівенцем. І це актуалізація цього харизмату, можна сказати, плен цього харизмату. І він відчуваний, і тому ми з конференції отець духовний хотів це показати. Але так само, напевно, дизайнер – це той чоловік, який взглядає на новоколля другими очами, ніж ми прості люди. І менавіта сцена і ціла група удзельників, які записалися на майстер-клас дизайну, вони підрихтували нам цілу історію, ну, якби це не створення, але показали там, яка пошану до створення. І це буде вельми пригоже, тому запрошали завтра, щоб побачити цю сцену. Праз ці дні вони вельми шмат праці вложили, і як показати створення, про яке Святий Францишек говорив, що і підкреслював об пошані до створення, бо Бог всіх сотворив, і так само створення, цю землю, щоб ми вміли віддавати пошану Богу за це. Це не наша земля. Это дано нам на уладание, на керование этой землей с отказностью. Але коли мы будем разуметь, что это Бог нам дал, то мы не только будем шановать то, что вырастает на этой земле, але мы будем шановать того, кто сотворил эту землю для нас. И это одночасово пошана Бога. Человек может забываться про это, тому Святый Францишек он показал эту гармонию, которая была порушена у історії поміж чоловіком, а природою, створенням, до якої треба імкнутися, бо ця гармонія була на початку створення у раї, а грех первородний, він порушив цю гармонію. І нам треба вертатися до того першого стану гармонії, пошани і единства. У нас такими Бог сотворив, цей світ такими Бог сотворив, таких сотворив. Однак грех, первородний грех, так здалося в історії увійшов. Але нам не треба привикати до цього стану дисгармонії,
але нам да гэтай гармоніі трэба імкнуцца, і таму праз дызайн, праз таксама сцэнаграфію, праз тэатр будзе паказана актуалізацыя духовасці святога Францішка. Святы Францішак, які ёсць актуальны і наследнікаў сваіх паследавальнікаў мае ва ўсім свеце, каб ён знову быў пачуты, каб гэты голас ён жыў, бо менавіта аб адзінстве, любві, еднасці, пашане святы Францішак заўсёды гаварыў і паказваў, што толькі супакоем і добром мы можам выканаць гэты свет. Святы Францішак у 13 стагоддзі вітаўся супакой і добро, і удзельнікі музычнай майстэрні таксама вітаюцца і часта паўтараюць гэтыя словы. Такія простыя словы, правда? Супакой і добро. А у чым глыбіннае значэнне гэтых двух простых слоў? Яны адначасова вельмі простыя, бо выдаецца супакой і добро, няма вялікай тэалогіі. Але аднак жадаць адзін другому супакою і добра, гэта ўжо і захаваць гэты супакой і добро паміж двумя людзьмі, якія сустракаюцца. Гэта захочванне, каб паміж усімі людзьмі сапраўды вырастаў і быў гэты супакой і добро. Супакой, што несу табе пакой, жадаю табе з табой быць, не для того, каб конкуренція быць, каб звялічвацца над табою, чи ганарыцца і паказваць, чи хваліцца чымсь, але жадаю табе пакой у сэрцы, каб моя размова з табой, яна аставіла пакой в тваім сэрцы. Як ты адчуваеш сёння турботы, якісь перажыванні, то пасля маёй размовы з табой, сустрэчы са мной, у цябе ўвайшоў гэты пакой. Гэта супакой, і гэты пакой сумесна мы ствараем, супакой і добро. Сапраўды, чалавек, кожны з нас ведае, што для яго добрым з'яўляецца. А так не заўсёды так чыніць. І таму, напэўна, гэтае добро, якое павінна чыніць нас шчаслівым, калі мы адчуваем сябе добра, то у нас усё добра і ёсць шчасце, усмешка на твары, радасць ёсць, і тады мы этой радасцю хочам дзеліцца. Таму часамі ёсць вялікі недахоп гэтага сапраўднага супакою паміж людзьмі, каб адорваць спакоем і сатвараць гэты пакой паміж людзьмі, самага пачатку найбліжшымі, але таксама і незнаёмымі. Якія майстар-класы былі найбольш запатрабаваныя і якія музычныя інструменты былі самыя папулярныя на гэтай музычнай майстэрні? Ну, цяжка мне рабіць рэкламу якімсь ментарам. Напэўна, зацікаўленасць сапраўды яна вялікая, бо мы як арганізоўваем гэтыя майстар-класы, то мы ж уже ведаем, куды людзі прыедуць, якае патрабаванне ёсць, так, і сапраўды тут, каб адрозніць адзін якийсь аспект, чи якісь ментараў адных, то напэўна вельмі была б складана, бо плюс-мінус гэтыя групы яны аднолькавыя. Калі збіраецца шмат людзей, так, то тады мы дзелім на две групы, і напэўна такой групай, безумоўна, такой групай, бо яна таксама патрабуе індывідуальнага падыходу, вялікага індывідуальнага падходу, гэта вакальны спеў прадстаўлення. Бо як мы рыхтуецца, напрыклад, хор прадстаўлення, і ён рыхтуецца цэлы хор, так, то гэта намнога, можа так, меней часу патрабуе з кожным працаваць, каб гэты хор загучаў, так? А як ужо вакальны, гэта трэба каждую партію, каждую ноту, і так упэўненасць, і гэта шмат часу і намагання трэба ахвяраваць, каб з аднаго удзельніка прыгожы спеў адбыўся. І таму маем туды 2-3 групы вакальных, бо каб
іх, наприклад, було там 20 чоловік, то нічого там зробили б з вокала хор. І тому це робиться для менших груп, але каб було це ефективно. Напевно, заінтересованість інструментами, то напевно ударні інструменти, то є завжди. Чому? Бо чоловік часами не грає на гітарі, не грає на клавішах і думає, куди мені йти. То тут спробувати ударний інструмент, хоч він такий видається простий, взяти і якраз якісь рухи, так, вибивати ритм, що це просто, однак це не дуже просто. І напевно удільники, які так собі думають, що я трохи навчуся грати на барабанах чи на чимось так, ударних, то попробую. Напевно, таких людей є, що видається, що це буде легче, то це велика школа і, напевно, складана. Але, як, наприклад, ми говоримо про гітару, так, є ті люди, які група людей початкова ігри на гітарі. Це люди, які трошки, може, вміють, або зовсім не вміють грати на гітарі. І тому ця група, на кожен год кількість удільників вона різна. Так? Вже професійна ігра на гітарі, це друга група, то тут така, ця група більша і справді можна предугледіти плюс-мінус, яка вона буде, бо хтось вже кожен год їздить на музичні warsztaty, щоб свої таленти десь ще поглибити і ліпшу його зробити. То як на початковій гітарі, то це часами тяжко зробити. Хоч під час реєстрації, бо це все під час реєстрації це все відбувається, що треба написати який майстер-клас, ти вибираєш, яким голосом ти співаєш. Як ти не ведаєш, то нічого страшного, бо тут, як не ведаєш, яким голосом співаєш, на початку музичної майстерні є робота зі спеціалістами, які говорять, який у тебе голос діапазон. А так само майстер-класи тоді вже при реєстрації чоловік, яка професію собі нам вже відомо, як зробити чи дві групи, чи одну. І тому, як відрізнити якісь вирожниці один інструмент не тяжко, бо ці групи вони плюс-мінус однакові, я полічимо. Бо обмежуваність вона мусить бути, щоб була ефективність. Щоб зробити лепей шмат груп, більш менторів, але щоб ці групи були менші, бо тоді справді буде ефективно. По яких критеріях ви оцінюєте ефективність музичної майстерні? Це хіба вельми індивідуально, думаю, бо тяжко сказати, яка музична майстерня може була найбільш ефективна чи найменш. Кожен раз, бо характер музичної майстерні – це сім'я, так? Але і тут, як ви зауважили, що є тема щось нового на кожних музичних warsztatach майстерні. І тому кожна музична майстерня на одна і неповторима. І коли ми переживаємо, мне так видається, що це найлепше. І кожен год, бо я тепер переживаю, і що це найлепше. Напевно, можна нагадати кількість удільників, так, то це може якийсь указанник на те, чи є потребування і так далі. Хоч кількість удільників, вона плюс-мінус кожен год однолькова. И это не только не подумать про то, что те самые люди каждый год ездят. Нет. Каждый год есть люди новые, которые первый раз здесь и почули про музычную майстерню и приезжают первый раз и в захоплении. И то можна по кількості трохи поглядіти. Напевно, по утворах можна трохи поглядіти. Чи є справді вельми складаний утвор, чи він виконаний вельми добре, перфекційно, бо часами можна почути цю перфекцію, так, то справді, можна сказати, так, удільники працювали вельми пильно і
самааддана, сапраўды гэты год быў такі відочны, што яны взялі вяршыну, бо так можна хадзіць па гарах. Каждая гара яна заўсёды прыносіць радасць, але можна ўзносіцца на першы год у одну гару, але як возьмеш какую-то вершину, которая выдавалася для нас, простых людей, недосягальнай, ти гэта чуєш, што осягнули, то сапраўды бачна, што эфекты яны велічныя, нават якіх ты не мог сам прадугледзець, або нават падумаць, што это так можа прыгожа загучаць, так праз кілька дней выкананы праз людзей, якія толькі кілька дней рэпетавалі і вучыліся. Думаю, як ёсць складаныя такія творы, я для сябе толькі так говорю, што это вельмі асабіста такі крытэрый асабісты, як выконваецца штось вельмі прыгожае, а вельмі цяжкае, труднае ў выкананні, то сапраўды вялікі рэспект перад кожным удзельнікам, які і ментарам, які перша вучыў, а удзельнікам, якія навучыліся. Удзельнікі музычнай майстэрні раз'язджаюцца. Вось якія водгукі і магчымасці, як яны рэалізуюць тыя уменні, навыкі, якія яны набылі ў майстэрні, як яны ўжо іх могуць рэалізаваць? Напэўна, музычная майстэрня – гэта фабрыка талентаў, можна так сказаць, дзе чалавек можа прыехаць і так зацікаўлены ў музыцы, але часамі чалавек можа не ведаць, якім голасам спявае. І пачынае адкрываць свой дыяпазон, пачынае вучыцца спяваць у хоры. І калі ён навучыцца гэта праз пару дней, то, напэўна, вяртаючыся да сябе, да сваіх парафій, да мясцовасці, адкуль яны паходзяць, то яны хочуць далей спяваць. Так, яны хочуць спяваць сваім голасам, хочуць спяваць у хоры. Як дзе ёсць такая магчымасць, то удзельнікі ўжо уліваюцца ў хор, удзельнічаюць, актыўна удзельнічаюць у жыцці парафіі, у жыцці касцёла, прамуючы новыя песні, якія тут яны навучыліся, таксама праз свае навыкі ўжо вучаць, становяцца настаўнікамі для тых людзей, да якіх яны вяртаюцца, да хораў сваіх, чи здесь можна да арганістаў, да якіх яны вяртаюцца і прывозяш з сабой ноты, спевні, і тут мы можам гэта прыгожа заспяваць. Напэўна, як мы гаворым гэта пра спеў, што хоры, магчымасць, але таксама чалавек, который удзельнічаў у такім спеве, вялікім спеве хоры, так, то ён адчувае вялікую адвагу спяваць. І таму нават потым удзельнічаючы у літургіях, нават не ў сваіх парафіях, чи дзесьці стоячы з тылу касцёла, дзесьці ў уваходзе да касцёла, як ён пачуе гэтыя песні, то ён адразу будзе улыбацца з вялікай адвагай, прыгожа спяваць. І нават як арганісты спявае адным голасам, то ён роўна дойдзе да другого голаса знізу, але гэта будзе прыгожа. І, напэўна, як інструменты. Інструменты – гэта вялікая магчымасць, бо добрыя мастакі, добрыя адказныя, адукаваныя людзі ў музыцы, якія вядуць майстар-класы, гэта можа стаць інспірацыяй. Калі чалавек, трымаючы гітару ў руках, напрыклад, і пробуе граць на 3 акордах, а видзець перад сабой майстра, то гэта матыватор вялікі матыватор, каб я хочу так, як я хочу сыграць гэту песню так. Асабліва, то гэта ўжо з практыкі гавару, што будуць сітуацыі такія, асабліва як хтось заспявае прыгожа любімую яго песню або заіграе. І ён будзе вучыцца або гарыць, бо гэта яго любімая песня, і я нават не ведаю, што так можна. І гэта той момант іскры, можна так, полымя, які можа запаліцца ў сэрцы чалавека, каб працаваць. Ёсць адноснік, бо заўсёды, калі мы сустракаем людзей, чымся мы інтарэсуемся, сустракаем людзей, якія з'яўляюцца маэстрамі ў гэтых
нашої конкретної, наприклад, гри на музикальних інструментах, конкретним інструменті, то ми слухаємо з відкритим ртом і захопляємося. І хочемо бути колись як яны. І гэта, напэўна, то адбываецца, і гэта відочна, што яны хочуць дарастаць, хочуць развівацца. І дзякуючы, напэўна, бо калі мы ўзглянем нам пра тых дзяцей, пра які я сказаў на пачатку музычнай майстэрні, гэта людзі, якія захапіліся гэтай музыкай. Гэта людзі, якія пачалі жыць тут, як музыка. І таму яны прыходзяць, і нават некаторыя з'яўляюцца з іх ментарамі, ментары потым вядуць і адказныя, падрыхтоўку таксама музычнай майстэрні адказныя. Гэта тыя, хто удзельнічаў і сам этапы гэтыя перахадзіў і вырас да таго моманту, што можа сам ужо вучыцца. І таму музычная майстэрня, яна, можна сказаць так, як млын, коло ідзе кола, так само і тут така. Людзі змяняюцца, але кола далей круціць, і сапраўды, і калі удзельнікі і дзеці музычнай майстэрні становяцца ментарамі, гэта велічна. Бо калісьці хтосьці паверыў у іх і залажыў гэтыя землі. І гэта ўжо плады. 20 можа гадовай назад майстэрні, чи там 15 гадовай назад майстэрні. Так, гэта той плод. Бо музычная майстэрня на гэта старалася, каб распаўсюджваць літургічную музыку, прыгожы спеў і адкрываць, памагаць моладзі, людзям, якія інтарэсуюцца, адкрываць таленты і паглыбляцца гэта. І калі хтось з удзельнікаў потым становіцца праз 15 гадоў ментарам, то гэта значыць, што ўсё было трохі ціне і ідзе ў добрую сторону. Дякую вам вялікі за размову і за радасць нашим слухачам далучыцца і зазірнуць у музычную майстэрню. Дзякуй вялікі, заўсёды запрашаю, як будзеце калі тут у Івенцы, абавязкова затрымацца і маем прыгожую гісторыю гэтага месца, але таксама дакрануцца да тых велічных рэчаў, якія тут адбываюцца сёння, але таксама велічных рэчаў, якія аставляюць тут у гэтым месцы свой след. Каб да гэтага следу дакрануцца, запаліцца, а ў наступным году прыехаць.